Вітаночки, мої шановні слухачі. Так, ми сьогодні будемо з вами гуляти у Лондарк. П'ятниця, як ні круті, апошній день тижня працовного звичайного. Ось, і ми з вами будемо бадятися по засніжених локаціях, які у нас тут маються. Так, все. Чутливість миші мається. Пішли у вольню. Я вже не пам'ятаю, до речі, де ми. На загадковому озері, боже. А, мы тут возили рыбу, правда? На прошлый раз, то мы збирались зловить 20 килограммов мяса. Вось гэта вось усё, по факте. Але не атрымалася праз тое, што до халеры ўсё углубляецца. Весь вітамін С, які маецца ў рыбе. Чекайте, ось тут раніца у нас, до речі. Ох, тыдзень не гуляў, трошки нават больш. І ты паглядзі, як все, прызвычаецца трэба. Так, у нас есть крыху мяса, у нас есть нават рыба, якую мы працягнули. І падаецца, мне трэба сходить за водой. А наколькі я памятаю, у нас там воды да халеры. Вось, і адпаведна нам трэба прынесці будзе і сюды. Нашу хаціну. Карацей, што я вырашыў рабіць наступным, паколькі у нас усё ускладняецца тым, што трэба даследаваць па сутнасці рэцэпты, каб пераначаваць, дакладней сказаць, пражыць 25 дзён у капальні Лэнгдона. Так, там непрыязна у нас ўсё ж такі лакацыі, на месцы загатаваць еш будзе немагчыма у пэўнай колькасці, каб на 25 дзён нам хапіла, пры гэтым пры ўсім яшчэ каб гэтая ежа нам давала бонус по вітаміну С, каб не было цынгі. Вось, трэба рабіць па рэцэптах ежу. Я ўжо пашукаў, я ўжо паглядзеў, паінвестыгаваў гэты вось накірунак, каб знайсці рэцэпты, якія найбольш падыходзяць найбольш пасуюць да таго, каб аднаўляць вітамін С. Шмат з іх, а дакладней казаць, абсалютная большасць з іх патрабуе наяўнасці бульбы, морквы. Ще рухаємося. Все, ходім. Ось, хтось там потребує клянового сиропу, хтось потребує ще персиків, то бок ежі треба шмат разностайний. Вядома, што там не вядзецца гаворка пра тое, каб было гэтай ежы там кілаграмамі, тонамі. Не, трэба мець хаця бы наяўнасці паўкілаграма, там што тычыцца персіку, гэта заўсёды паўкілаграма. Вось, а што тычыцца, напрыклад, сіропу, то там гэты паўлітра, які маюцца, ён разбіваецца на некалькі страў, якія будуць гатавацца. Ну і адпаведна, вельмі добра аднаўляць вітамін С. Там, карацей, ёсць каша з фруктамі, карацей. Вось туды патрэбна мне будзе і персікі, і кляновы сіроп, і нават непасрэдна каша аўсяная. Вось гэта ўсё нам трэба будзе пазнаходзіць. А што ж рабіць, пакуль мы гэта шукаем? Мы ж не будзем проста так бадзяцца па лакацыях, правда, лутаць іх і шукаць сабе гэтую вось аўсянку, персікі і ўсё астатняе. Не. Мы будзем адпаведна замалёўваць мапу і з гэтага і пачнем. Вельмі доўгая, вельмі велічэзная наша задача. Вось гэтая руплівы картограф. Менавіта так я вырашыў перакласці яе, таму што дакладны расійскі пераклад, ён гучыць не вельмі прыемна, а вось так больш адпавядае таму, чым мы будзем займацца. Карацей, кожная лакацыя мае, так бы мовіць, нейкія зоны, нейкія адпаведныя арэалы, якія адзначаныя сваімі назвамі. Вось, калі мы кажам пра гэту лакацыю загадкавага возера, то яна бярэ сваю назву менавіта з гэтага возера, правда? Вось, што ад нас патрабуецца? Усе гэтыя адметныя месцы нанесці на мапу. Так, вось, падчас праходжання гэтага дасягнення мы паралельна, магчыма, яшчэ будзем рабіць дасягнення, звязанае з бункерамі. Нам трэба знайсці 9 бункераў, якія таксама маюцца на ўсіх мапах, на ўсцяж усёй гульні.
Вось, так што шмат чаго, што будзе адбывацца тут. Такім чынам, так, бляха, куды ж тут ваду паставіць ты хацеў? У нас тут ёсць стол, вельмі зручны, дарэчы. Давай мы цябе, ага. Пакуль што забяром. Так. Банкі гэтыя давай таксама сюды. Камп'ютер гэты не перанесці, гэта потым пачысцім. Ось сюды давай гэты брух. Паперкі, банкі. Дарэчы. У нас у кішэні вугаль. Вугаль нам патрэбна наверсе, а не тут. I'm not going to be able to carry this load for much longer. Абавязкова. Так, як заўсёды. Два з сабой забіраем. Для рэчы, для рэцэптаў нам патрэбна яшчэ будзе, бачыце, вось гэтая патэльня. Безумоўна. Вось, але гэта наперадзе. Так, гэтую ваду, якую я зараз буду пераносіць з хацінкі рыбацкай, я пастаўлю унізе, каб было зручна заходзіць сюды і адразу ёй карыстацца. І на што вось гэтыя талеркі. Ух, што адбываецца? Белбаскет, вітаначкі. Рада цябе бачыць сярод маіх гледачоў. Вельмі прыемненька, што зайшоў. Так, ну і вось карацей сюды мы напхаем гэтую ваду. 15 літраў. У дзеўчына назапасілася. Хаця зараз мы яшчэ раз сходзім да гэтай хаціны рыбацкай, прынясем ваду сюды і потым ужо пойдзем, пойдзем маляваць мапу. Пачнем менавіта з гэтай. А што такое? А што тут? Чаму ты не можаш паставіць? Ёб твою мать. Гульня. Падурэла. Ля, тут штосьці стаіць. Не падобнае на гэтае. Сюды ідзе. Паскуда, паглядзі ты, як мне сіметрыю парушыла, ўсё разбурыла. Так, давай мы вось так станем. Будзем аднаўляць сіметрыю, каб было. Бо я ж спаць не змагу. Калі крыва будзе. Так, сюды. Вады пакуль што не трэба, давай выкладаю ўсё абсалютна. Всё, 15 гэта не трэба чапаць. Так, медыкаменты, што можна яшчэ скінуць, пакуль мы тут будзем бадзяцца з гэтую вадою. Гэта не шыпаем, лук. Чакай, дзе тут? Лепей вось тут. Стаць, мы зараз гэтае скінем. Так, вось гэтае. І вядома. Ліхтар, куды ж ён? Дарэчы, заўважылі, што я гэта пашкодзіў як моцна. Але разы. Цвікадзёр. 56 і колькі там 60%, або было 90. Ачмыраць. Гэта ўсё вось гэтымі рыбальствам паскудлівым. То бок лункі проста дзеўбучы. Бляха. Вось. Карацей, мы пройдзем картографа. Мы пройдзем, знойдзем, я мяркую, што мы пашукаем усё ж такі гэтыя 9 бункераў. Атрымаем дасягненне. І ўжо потым мы будзем рыхтавацца да таго, каб выканаць дасягненне, звязанае з капальняй, з іншымі рэчамі. Так. Больш дробязнымі. А можа там яшчэ будзе магчымасці дробязныя зрабіць. Хто яго ведае. Напрыклад, вось у капальні можна распаліць вогнішча сабе на 3 дні, правда ж? Менавіта вогнішча не ў бочцы, вось, не ў печцы, а менавіта вогнішча, каб яно гарэла, тому што ёсць такое дасягненне. 3 дні падтрымлівай гарэнне ў вогнішча, і табе будзе шчасце. Вось. Так што такія планы. Рушым наперад. Вельмі складанае, вельмі доўгае, дарэчы, будзе дасягненне зараз выконвацца. Бо, як вы памятаеце, у нас там
Ёсць некаторыя лакацыі зусім непрыязныя да нас. О, цяжка табе. Ну добра. Вось калі мы кажам пра ва ўцешнай даліне, ці вось тут на зарадкам возера ўсё вельмі лайтова, ці, напрыклад, возьмем, што ў нас там было? Бухта, даволі лёгкая лакацыя, потым яшчэ шаша разбураная. Вось, то я тое самае не магу, напрыклад, сказаць пра попельны каньён, пра чорны камень. Там будзе складана. Пакуль мы там усё злутаем, пройдзем, усё замалюем, шмат часу пройдзем. Ды і пры гэтым пры ўсім на такіх лакацыях, як чорны камень, ёсць шэрыя ваўкі, якія, ну, добра так сраку дзяруць. Карацей, лёгка не будзе. Дай Бог, каб не памерці. Так, правой, левой, крочым уперед. Barely walk with this much gear. Як я ледзь іду з такой вагой? Ну, неяк і ідзеш все ж таки. Перасоўваеш свае капуты. Правда? Так, сёння мы з вами гуляемся до приблизно 12:50. Калі крацей, галоўнае, каб не выскачыць з хаты ў 13. Вось, то бок 3 гадзінкі максімум. А чаму так халадно ёй дасюль? Мы ж цёпла апранутыя, у нас футра шыкоўнае. Лёха, вятаначкі, на 15 гадзін. Падрахаваў. Ужо падрахаваў. Колькі я вінен яму. Мы ж тут, дарэчы, слухайце, дровы-то пазбіралі, прынеслі, але ж нічога не зрабілі, ні варштат, ні гэтага, ні куфара, каб мяса саліць, таму што сэнс адпаў нават. У нас мяса зараз соліцца толькі на разбуранай чыгунцы. Тоненька, павінна быць цёпленька. 8-бітны патата, вітаначкі, рады дрымер, таксама вітаю цябе, рада ўсіх бачыць. This pack is getting too heavy to carry. Як, хлопцы, ваша справа? Ух, 36 літраў прыперла. Ачмары. Як там было? А вам слабо? 36 кілаграммаў прыперці. Што ты есці хочаш, малая, ты што? Я учора, дарэчы, каб сябе апраўдаць, Лёха, я просто страшна заебаўся на працы. Я таму хлопцам не пісаў у чаціку, каб арганізоўваць гэты стрым, але ж думаю, ведаеш, як гэта бывае, вось нічога не напішу, калі напішуць, то хай будзе стрым. Што ты думаеш, ніхто нічога не напісаў. Таму не толькі мая віна. А ў тым, што ўвечары стрыму не было. Затое я сеў ведзьмара пераклаў. Усе так табе скажу, што я гэты час не марнаваў. Я гэты час кайфаваў падчас перакладу.
Вось. Так, 8 літрикаў, 7 засталося, 6, выдатна, 5, давай яшчэ. Все, апошні. Так, дастаткова. Хадзі сюды. Все мои гэтыя прылады. Так, паколькі мы будзем хадзіць маляваць. Зараз я гэтае скіну, дзе там гэтая трусіная скура. Так, 5 тканіны. 5 тканіны. Ну хай будзе, боже хто. Хер па ёй. Так. Ежа у нас там. Штосьці у нас там ще ёсць. Колькі я памятаю, нема. Так, ну што. Хадзем. Стоп. Штосьці у нас там было, ўсё ж таки, дарэчы, у нас Соніка. Соніка ззяе, то бок будзе цёпла і можна яшчэ вогнішча распаліць. Не выкарыстоўваючы запалкі. Так. Бяром, робім наступнае. Вось тут у нас вугельчык. Угу. Колькі? 25 штук. Ачмарыць. Гэтага мне на паўжыцця хопіць. Зараз глядзіце. Момант у нас. Пойдем сюды. Наколькі я памятаю, у нас дакладна будзе вось тут, каля турбазы. Я адзінае, што зараз паузу возьму, каб праверыць спіс. Інакш не атрымаецца гэта ўсё рабіць. Без спісу маецца на ўвазе. Так. Шукаем лакацыю. Загадкавае возера. Вось 22 кропачкі нам трэба замаляваць. Так, пячора Алана. Пячора Алана у нас знаходзіцца непадалёк ад гэтага. Кэмп-офіс у нас ёсць. Мы акуратна ім стаім. Так, Lake Overlook. Цікава, дзе гэта такое? Дзе у нас знаходзіцца агляд на возера? Так, гэта недзе тут наверсе, ўсё зразумеў. Ну што, давай працягваем. Сюды вяртаемся. Па-першае, тут малюем вугельчык і на мапу наносім першую. Оба-на. Добра. Хадзім у пячору Алана. Наступная. Можна было б, дарэчы, паесці крыху. Сцежка каля возера, кажам. Замалюем на ўсялякі выпадак. На замаляванне яна, дзеўчына гэтая, сцежку мы ўжо адзначылі. Замаляванне яна выкарыстоўвае 25 хвілін, наколькі я памятаю. То бок плюс-мінус паўгадзінкі. Прыгажосць. Так, і тут направо мусіць быць паварот. Добра памятаю. Выдатна памятаю.
Шкада, што не залезці туды. Там, мне падаецца, таксама было штосьці для замалёўкі. А вось гэта пячора, толькі ці Алана яна. Не, гэта ў нас Дэйв. Гэта ў нас пячора Дэйва. Ці як тут напісана было ціхая паляна Дэйва. Мы ж луталі тут, наколькі я памятаю, правда? Так, гэты накірунак мы зрабілі. Зараз я вось думаю сабе, ці вяртацца да нашай хаціны, альбо ісці да пячоры. Ну, якая тут налева адразу ісці, падымацца па ёй. Пойдем на возера. Пакуль што ў мяне я бачу, што няма надвагі, то мы проста зможам падняцца па тросе. Хаця лепш спускацца, чым падымацца, правда ж? Так, аленяшка адзін другі ёсць. Ляжыць, адпадпрывае ваўчына, там я бачу. Заходні бок загадкавага возера замалявалі. Аленю бачу, панесся. Так, я пра гэты трос сказаў, дарэчы. Не, падымацца не хачу, бо калі мы падымемся, мы стовімся і ўжо там не пройдзем, мабыць. Ходим тут. Во, бачите, літаральна одна галінка і ўсё. Мы стомлены ўшчэнт. Выбачаюся. Не замерзла, гэта мне патэлефанавалі, таму я адказваю на званок. Так, тут пячора ў нас, ці яна адзначана нейкім? Якім-небудзь тытулам, ці штосьці падобнае. Альбо пад дрэвам дзюраць. Можа і так. Так, не, тут толькі захаванне, ніякага імя ў гэтай пячоры няма. Значыцца, замалёўваць не трэба. Наколькі я разумею. Так, ведаеце, што яшчэ я б хацеў праверыць, калі вось тут мы ўжо бадзяемся, вось в гэтай прасторы, я ведаю, што там на гары, ну, калі падымацца ўверх, там можа быць бункер. Ён нам патрэб. Раптам што. Я толькі гляжу, што гэта, слухайце, аленя задушылі. Падаецца, ось там па цэнтры возера. Так, гэтыя хаціны, наколькі я памятаю, замалёўваць трэба. Так, хаты каля возера. Замалёўваем. І ты пячору не хочаш зачапіць. Ну, што зробіш, не хочаш, дык не хочаш. Так, шкада, добрае надвор'е скончылася. Смуга наляцела. Так, тым часам мы ўжо есці моцна хацім. Трэба будзе падбегчы да нашай хаты. Учапіць кавалак мяса в такім выпадку.
Ось сюди наверх подняться. Хати каля возера ще одне. Цікаво, чому Каляна замальовує зараз? О, ось тут вони з'явилися вже, добре. Гау-гау. Гау-няу. Так, ходім сюди наверх. Мусить бути бункер. Я пам'ятаю, що коли шукав медведя, ми там його не бачили, але може зараз будемо. I'm not sure I can carry much more. Не скуголь, малая. Прорвемся. Учора на ложку увесь день проляжаў. Не проляжаў. Працаваў у крэсты. Толькі не кажы, што праца і справы. Да я ўжо сказаў гэта, Лёха, калі ты прывітаўся. Ты ж проста, мабыць, адскочыў кудысьці. А ў гэты час я вось распавядаў, што да чаго было. Учора. Там такія вось справы. Слухайце, нема? Нема? Туды варта ісці ці не? Ну вось, бля, уже чырвоная. Слухайце, дзяўчына, што ты, бляха, у сябе гэта пхаеш ежу? Все пхаеш і пхаеш. Калі ты ўжо наешся? Так. Скок, скок. Що там, Михалыч? Жреш нешта? Стоїть, бляха, писує свою у глебу. Упершися. Так, ну мы тут пробяжим. Мабуть, прийдеться рогозину з'їсти. А, тут аж, ну, не, чекайте, один волк. Подалося так. Так, на усяляк випадок, ході сюди. Не, два. Реснулися усі, короче, драпежники вже. Давай, подходь. Есть розмова до тебе. Угу. Ти так само давай. Медведя то треба забити буде раптом, що. Бо він нам перешкодить. Хай бодяється. Так, нам треба поїсти. Так. Бункера не было. Нічого не зробить. Хотя рыбацкие хатины — это локация. Давайте так, как беспечно было. Мы вот тут станем. Рогозину. Хлоп. И 25 хвилинок помалюем. Во. Недалеко ж ён пройшов. Побегли. Мы девчины на спорте. Бег — это наше все. Ну, такие себе спортсмены, щиро кажучи. Метров 50 пробегло только. А у тебя мета гульни забить, да знищить? Ну,
выжыць. Калі хтосьці мне перашкаджае, каб мне выжыць, то вядома, што будзе забіты. Ось такая простая логіка. Амаль што Сіріус Сэм, разумееш, для такі спіннога мозгу. Oh, I'm starving. Бачиш, уже прийшли. Зараз будеш їсти. Мясо медведем. Раз килограмм, 2 килограмма. Ось так ось. Пойдем скинем наши галинки, які назбирали. I wonder if I can drop any of this gear. І сміття сюди. Так. Ну що, пойдем поспробуем замаляваться. Ось тут кажуть, оглядальний пункт нейкі ёсць, хаця ось праз гэтую смугу, мабыць, не атрымаецца нічога замаляваць. Там олень. Фей, вітанки, вітаночки. Так, куди ми тут паузємо? Пам'ятаю, що можна наверх на саме, ці варто туди не лезти. Пам'ятаю, що була нейка печора тут, неподалек. Ось тільки де ж яна тут? Высоко, тут высоко. Вертикально уже. Тут не провести. Так, гэтым крумкачы яны дзе лётаюць? Ага, не над вадой, што добра. Ну давай, становіся ўжо, дзяўчына, нароўна. Так, пячора, пячора, пячора. Пячора, ты тут? За все не. Во, я бачу тут дрэўца. А, вось у этой бляха. Трос, які там знизу бачны.
вось пячора. Что, не дочитал? Холера. Главное, здарается. Так, чекай, тут сейф. О, ключик мається у нас навіть. Аж моренно. Каб тебе лихо забрала. Ты погляди на гэта, ну. Что за подстава? Что за сейф без нічого? Хоть бы копеечину поклали нейкую. Так, Дреймер, мне что-то сумно стало, уже мне ужо лонгдарком. У тебя рыбы 200 килограммов смаженной ляжить. Волков я без проблем забивают, а медведев. Каля берегу дуже багато секер, ножов, пілок, лута, металу, смат. Тупо рутина пробігти раз на тиждень перед золотательной рыбу половить по хавці, до рыбалки. А 130 дзён, да это просто про складанность, что складанность низкая. Только праз гэтае. Яно ж там, калі нізкая складанасць, у цябе асяроддзе нават іншае маецца на ўвазе па тэмпературах і па іншых паказніках. Значна цяплей. Ты можаш, напрыклад, апрануцца ў лёгкую вопратку, ты як у самыя паркі, курткі, капялюшыкі, якія дастаюцца цябе. Вось падчас лутання, вось гэта ўсё. І гэтага дастаткова. А ў той самы час, як няпрошаны госць, нават вопраткі, якую ты крафціш топавую, яе недастаткова бывае. О, курапата колькі. Так, ну што, нейкі краявід маем тут ці не? Бачылі, у нас было гэта незведаная зона, якую нам трэба будзе замаляваць. Ой. Оп, оп. Замалюеш? Ёсць. Нягледзячы на смугу, мы замалявалі. Від на возера, вось яна называецца. Так. Так, усё. На бягучы дзень мы ўсё знайшлі, што хацелі тут. Давай вяртаемся. Дык можа хопіць гуляць, кажуць. На гэтай складанасці, так, дакладна. Раю просто падвысіць складанасць. Бо на нізкай складанасці сапраўды сумна гуляць, усё неяк руцінна становіцца. Ніякіх няма праблем, таму што ты не баішся, што цябе заатакуюць воўкі. Яны цябе не згрызуць на смерць. Ніколі. Тое самае тычыцца мядзведзя. Табе, вось калі ў цябе фул хп, табе трэба сустрэць, падаецца, на нізкай складанасці там да 5 медведзяў. Ад 3 до 5. Каб яны цябе забілі. А вось на непрошаным госці ўжо праблема. Таму што 2 медведзя і ты труп. Нават адзін можа цябе забіць. Таму што цябе не можа не быць 100% хп. Так, так, так. Жыву толькі на вуліцы ў спальніку. У доме рыбака каля буржуйкі. Это шо? Тролі. Троллі. Так. А мы там знайшлі, книжку знайшлі. Адзем пакладзем її на падлогу. I'm not sure I can carry much more. Так, усё. Сюды скінуць книжку. Вось. І яшчэ трохі галінак. Адпаведна, зараз ще вось гэтыя кедравыя дровы. Усё.
Шыкоўненька. Так, бульбінкі гэтыя спатрэбяцца нам. Дарэчы, бульбы мала вельмі, я гляжу. Так, мы штосьці нават гатавалі, але я бульбу не захоўваў. Так, усё, давайте лягаць спаць. Заўтра зноўку дзень бадзянняў. Такіх багата у яловыя дровы толькі таскаеш. Так, усё, гэта мы ўзялі. Як мы там? Зараз пачакаем 2 гадзінкі. Потым яшчэ пап'ем і возьмемся за гэтую. За спальнік. А я пакуль што пагляжу, пакуль яна там стаіць, куды нам далей трэба будзе рушыць. Так, сюды, не тое, вось гэтае. Так, нам трэба знайсці пячору Алана. А дзе ж яна там будзе, гэтая пячора Алана? Цікава. Пячора Алана на шляху да дамбы. Узгадаў. Узгадаў, дзе гэтая. Добра, мы пойдзем зноўку праз возера, мабыць. Вось туды. У адгалінаванне, так. І трэба яшчэ нам знайсці 3 пераходы. Так, Картер, я так разумею. Добра, добра, добра. Дзе мы тут стаімо? Лягаем спаць. Так, амаль што раніца. Так. Чекаем 2 гадзінкі. Во. Супер. Значится, 2 літрики хопить. Зараз воды поп'ем. Мясо з'ем. Так. Слухайте. Падабаецца мне гэта. Ось калі кепскае надвор'е, яна ж нічога не замалёўвае. Гэта ж азноўная праблема у гэтых вандроўках. Так, я пачаў гуляць у World of Warships на хардкоры. Ой, Warcraft граў 2 дні. Потым майго персонажа Раптор. Це такі пиздец, скажа. Спачуваю. Ой, я ж не сюди хацеў, божахна. Куды? Я яшчэ той бок мапы не прайшоў. Дзе таксама, дарэчы, можа быць бункер. Аленяшка бадзяецца. Дарэчы, ўжо павінен быў лось, мне падаецца, аднавіцца тут. Прайшло да халеры часу. Не, ну ты паглядзі на яго. О, зараз мы возьмем на гэтага, на аленя, натравім яго. Побег. Купіўся. Бачыце, як ён хутка загрыз? Гаў-гаў і ўсё. І што ты чапаеш майго аленя? Did I say I hate people? Гаўняшка ты шэра. Бачылі гэта, як ён майго аленя пачаў грызці? 12 кілаграм, ёлы-палы, вось гэта бляха вага.
Пачмурить. 42 хвилины, зараз будем его лупендить. Давай. Змерзнем, правда. Я бачу, что у нас уже здоровье пошло вниз. Але, ведаеце, гэта дробязь. Зараз саграемся. Галоўнае, каб у нас завіруха не пачалася, так? О, яшчэ 34, давай. А завіруха у нас не пачалася. Шыкоўна. I'm not going to be able to carry this load for much longer. Зараз пройдем у нашу хату. З ваўка мне пакуль што нічога не патрэбна. Так, найсумнейшае, калі від дыскону людзі I'm паміраюць. gonna lay down for a bit. Ой, не ведаеш такое дыскон. Плюс 20 кіляў. Не, 12, дзякуем. Мне падаецца, тут няма ў гульні 20-кілаграмовых аленяў. Ніколі не бачу. Максимум 13, штось такое мне траплялася за ўвесь час. А, дысканект. Я зразумеў. Людзі паміраюць. Ну так. Так, ну то давайте тут вось скинем каля наших гэтых вогнішчаў. Так, а сюды мы пойдем скинем гэты смецці. Все, ходим грацца. Так, кубок гарбаты бахнули. Каб аднаўлялася хп. Вось так. Гадзінку пасядзелі. Пайшлі маляваць. ВРВ, вітанушки, 130 стрим запар. ВРВ, ти розумієш, колькі ти вже сядзіш на моїх стримах? Калі падзяліць нават на 5, што не зусім будзе праўдаю, то гэта атрымаецца ўжо больш за... колькі? Амаль што 40 тыдняў. Слухай, 35 тыдняў. Так? 31. Не, пиздю. 25 плюс 6, 31. Во, 31 тыдзень, глядзіш за моими стримами. Вітаночки. З часов близких до заснавання каналу. Так. Колькі у нас на гэтых тыдняў у годзе? 50, падаецца? 54? Так што плюс-мінус амаль што год таму і ж быў заснаваны Twitch канал. Вось недзе адтуль пачалася твоя серыя. Ты год на Твичы? Так, так, я памятаю, што ў красавіку мы ж пачалі стрыміць на Твичы. Во-во-во-во, чаму ты? Дзе ты, што ты зачапілася, дзяўчына? Давай влево. Во. О, дзякуй Богу, што ногу не подвернула. Так, адзі. Зараз у нас две мэты. Гэта, па-першае, замаляваць там пячору і даліну з трусінаю. І, магчыма, ёсць яшчэ трусы. Вось гэта мяне цікавіць тут. Бункер, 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 а не трусы. Так, плюс у мяне 60-ны стрык зрываўся. Памятаю такое штосьці. Вось так, топ-глядач, падпісчык. Ёсць такое. Куды нам тут лепш? Лера ясная. Так, тут мы подняліся.
Я бачу дерева, мені треба ось сюди недзе. Угу. Па гэтых каменьчыках, падаецца, і на той бок, а потым там прайсці. О! Сюди, сюди, сюди. Ось так, шиковненько. Оба, соскочила навіть. Тобто, подається, ми трохи раніше піднялися, чим було треба. Та нічого. Як справа, ВРВ, що цікавого відбувається? Так, ось наша долина. Хоча мені подається, ці у нас тут був бункер, недзе ми знаходили його. Вчора весь день на розмовах був. Ну, у мене, дякую Богу, не увесь день, але все ж таки приблизно до котрої години. От 8 до 15. З перепинком, там було 2 години перепинком. Але плюс-мінус то саме. Там куропатки ніякі квохчуть. Наполохала мене гэта бляха рогатая паскудина. Не, ну гляньте, баба з'їла кілограм м'яса, ці 2 навіть. Вже знову їсти хоче. Пусто, пусто, пусто. Може оленя завалить, посмажить себе. Але ж час будем гублять, только мне подается. Starting to feel numb. Да, куропатка залезла у печеру. Так, ну вот это все доследовали. Тут же ж не было ничего, правда? Слухайте, а мы марно сюда полезли. Гэтая локація, яна не адзначена нідзе. Ось такія справы. Нецікавыя. Ай-яй-вай. Нешта я не бачу ніякага тут гэтага бункера. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. 3 рубли. Карті. Так, ось тут трос. Нам на його буде треба сповзти. Ніяких тобі адзнак локацій, нічого. Карацей, гэта накірунак агулам не цікавы для картографа. А вось і бункер, про який я казав. It's goddamn freezing. Так, ми його дослідували, колькі тут стоїть уже вогнище наше. Кстати, 4 стіни і все.
Так, ну що, сходимо. Нема що тут робити. Пойдем до этого троса, там спустимся. Так. Медведиков полявать бы. Який там бадяется, каб нам было бяспечненько. Складанне будет з той часткой, где у нас пума бадяется и рэсаецца. Бо я памятаю, что яна там каля гэтага курвіскага локомотива жоўтага яна рэснулася. Вышли. Полезли. Oh, so cold. Что тебе так холодно, девчина, розповіді, коли ласка. Так, давай глядеть на лед. Где Михалыч? Михалыч! Так. А вой, бачу його. Вон там бадяється. Пойдем перья позбираем. І знову ми каля Михалыша, знову ми хотим есть. Холера. Натурально треба брати м'ясо, да йти в эту хатину рыбацкую. Не. 0,7 гэта мало. Тады берем. Что мы берем? Медведика берем. Медведика в сенсе вось. Волка. І ось так. Оп, 2 кілограми собі шмяк. Зараз головне, каб каля нас не апайнуўся наш сябра пухнаты. А ён дзе? Ён просто до нас ідзе. Добра. Ось так за хатою сховаємо. Come on, little fire. Мишандры, где ты там бодяешься? Сорок восемь, так. Эй! Дурачок, ходи до меня ближе. Чуешь меня? Не чує. Не хоче йти. О! Давай, бачиш, там у мене костер. Вогнище для тебе вже. Anything right now. Камінчики кидаю, кабіни загралися. Ну так само добра ідея, так. Давай худший. Воруши своими лапами.
Йдеш? Молодчина, що йдеш. Давай, подиходь. Так, як би нам його забити з одної сторони, га? Можна критануть по тебе. Не-не-не-не-не, не губляй след. Ты что? О. Do I if I don't warm up soon? Міхась вас. Зараз побачимо, як я на фас. Ух, руки тремтять. Хе-хе. А? Як тобі, Льоха? Бачив? Професійно. Ось так ось. Осталося тільки залутати гэтага хлопця. Так. Як ти розмовляєш з каптюром? «35 кілів м'яса, ну трошку менш, бачиш. Треба його ось так розложити. Розкласти сякирою. Померзнем краху. Але нічого. Ось так. Оп. Ось, хай воно тут лежить все. Бо нам треба все ж таки, бачите, не так уже шмат часу зосталося. Ці може запердолить это все, покуль переносить. Ты, бляха, гадилемка гэта ось. І м'ясо треба нам, бачите, гэта. І скура, вядома, нам треба. Man, this pack is getting kind of heavy. Ага. Ходім, попереносим. Яно пропадає, так. Чужую халяву взять. Фейк. Так, яно пропадає, тому що яно не лічиться за м'ясо, його треба розробляти на кавалки. Коли ось так її вже покромсаєш, то тоді яно заховується назавсёди. А калі яно ў пакунках альбо ў тушы, то падаецца на трэці дзень яно знікае ўжо. Бо трэба просто папераносіць, парэзаць і быць спакойны, што ў цябе ёсць сырое мяса і ляжыць там пад хаты. Чакае свайго часу. Карацей, вось бачыце, зноўку дзень прайшоў, каб замалёўваць мапу, а мы максімум што зрабілі, дык гэтую вось тую частачку невялічкую за гарамі замалявалі. То бок, ну, шкада, але вымагае надта шмат высілкаў гэтае дасягненне. І так на кожнай мапе. Cold is making my head feel thick. Каже, голова болить від холоду. Нічого собі. Зараз ми все занесем. Подрежем.
Адзінае, што добра, дарэчы, пакуль мы тут сядзім на гэтай адной мапе, гэта тое, што пакуль мы бадзяемся па вуліцы, у нас нема рызыкі клаўстрафобіі. Мы ж толькі начуем вось у гэтай хаце сваёй. Ось, а ўвесь астатні дзень на вуліцы знаходзімся. Так што больш-менш гэтай пагрозы няма. Які вецер гэты паскудны. О, ззянне. Чуеце, гукі ззяння пачынаюцца. Так, сюды. I'm not sure I can carry much more. Трэба скідаць, каб сохла скура. Дзе яна, дарэчы? Так. І вантрову сюды. Цікава, 9 вантров усяго. Так, пакуль грэемся, давай мы пашынкуем вось гэтае мясо. Сякерай не, але вось гэтым, так, 16 хвілінак. Чуеш хукі ззяння? А яно ёсць. Так, там было гэткае. Ну, адпаведна, вы ж ведаеце ўжо, якое яно. Там была такая нотка. Все, разом з тлушчам. Адзінае, што я б хацеў, ведаеце, зараз паскідаць усё лішне, што мне трэба з сабой цягаць. Увогуле, не разумею, ну што я з сабой цягаю гэта ўсё зараз. Апроч спальніка. Так, гэта не тычыцца. Не то, сюды. Я пра гэтае. Так, шоўка. Дарэчы, вось гэтая рэч трэба заправіць. Оп. Вось так, вось гэтае скінуць, спальнік пакуль што таксама і гэтае. Во! Ну, зараз мы трошки больш працягнем мяса. Што толькі ўзяць, гэта лук. Як хацеў, на всялякі выпадак будзем цягнуць мяса і адпаведна. Раптам да нас прыйдзе нейкая ваўчына, або калі будзе ззянне, а ў нас хутчэй за ўсё будзе ззянне. Тут я ўжо бачу нейкі зялёны захад сонца. Ну і гук адпаведна быў. Ён мог, дарэчы, скінуцца, таму што мы ў хату зайшлі з прагрузкай. Так, нам сюди. Та ти шо? Вецер сціх. Вось гэта добра. Дзякуй Богу. Так, падаецца, возера зачышчанае, так? Ніводнага драпежніка няма. Зараз толькі асноўная праблема ў нас будзе гэта вось котка.
Wonder if I can drop any of this gear. Котка, якая будзе нам перашкаджаць замалёўваць тую частку мапы. Нам трэба будзе, ведаеце, як зрабіць. Вось мы прачнемся, пайсці па возеры, па гэтых закуточках, па пячорах Алана там, дайсці да ГЭС, на ГЭС замаляваць усё. Потым дайсці да жоўтага лакаматыву, на ім замаляваць усё, пайсці далей па чыгунцы сюды, бліжэй да нашай сядзібы, прайсці па ёй і туды углыб направа да паляўнічай хаціны. Там таксама ёсць месцы, якія трэба замалёўваць. Два ўваходы. Каля ГЭС уваход з лакацыі, потым тут злева ўваход з лакацыі і потым там пячоры каля паляўнічай хаты. Вось то бок. І такім чынам мы пойдзем адтуль, там пераначуем на паляўнічай хаце, пойдзем да мядзведзя, які на балоце стаіць. Вось, і вагончыкаў. Усё гэта замалюем, паглядзім там па гайду, можа ёсць, будзе верхавіна. Слухайце, на вяршыні у нас жа ж 2 вежы. І на гэтай вежы 100% трэба будзе падымацца, замалёўваць. І вось апошняе толькі, куды мы пойдзем, гэта будзе вось мясціна, дзе рэспаецца пума. Заб'ем яе, і яна рэснецца ў іншым месцы. Адразу. А гэтую лакацыю, дзе яна была, мы і замалюем, пакуль яе там няма. План капкан, карацей. Вось, і такім чынам 22 лакацыі мы замалюем, таму што мы пакуль што замалявалі што? Пячору, возера, рыбацкія хаты, так, і вось гэтыя хацінкі з лункамі, то бок 4. Всяго 4 лакацыі пакуль што замалявалі. Ох ты, ёб твою мать, ты паглядзі, цынга. Мне падавалася, яна не хутка ў нас з'явіцца, но дзякуй Богу, рыбаё. Можна рыбу пад'есці хаця б, каб збіць яе. Халера, з гэтымі бляхам вітамінам С. Это ж мы калі пойдзем на лакацыі, дзе ўвогуле няма магчымасці рыбы сабе здабыць гэтыя. Ой, божах, ну якая гэта боль. Дзе гэта браць вітамін С? Толькі праз гарбатку. Больш я не ведаю як. Рэйшу шапшыну парыць сабе. Вядома, што лепш бярозку, бо яна аднаўляецца. Ну, але так-то, вядома, лепш за ўсё гэта страву нейкую зрабіць сабе і потым ісці ўжо. Хаця б тыя пірагі нейкія. Трэба паглядзець, які ў нас рэцэпт маецца папрасцей такі. Рыбны пірог, падаецца, там быў з вітамінам С. Який захід сонця пригожий. Так, ну что, мы пакуль што не стаміліся, не змерзлі, маецца на ўвазе. Давай поп'ем, ды пойдзем яшчэ прынясем тое, што там засталося.
Каптёр не было дабальтоўкі, каб адказаць. Ну я ж кажу, гэта не Сірыус Сэм. Не зашпіліць мне бутики. Да, на жаль, тут, дарэчы, усе рэцэпты амаль што, ну, палова недзе рэцэптаў яна ў гульні менавіта звязана з пірагамі всялякімі. То з мясам, то з рыбай, то там было нейкае бранхаузер, неяк так звязвалася. Ну вось калі шмат будзе пірагоў есці, і боты не ўціснешся. Уціснуся. Тут такой механікі няма. Это табе не гэтая бляха. Я першую механіку такую знайшоў, ведаеш, якой гульні ў сваім жыцці. Гэта быў Сан-Андрэас. Гуляў? GTA Сан-Андрэас. Ух, мы тады з хлопцамі. Нейкае нават спаборніцтва было. Хто будзе тлустым, хто будзе гэтым атлетычным. Я памятаю, там нейкая нават ці то дасягненне, ці лінія квестаў была звязана з гэтым фітнесам, нешта такое. У GTA аж было. У самой GTA не, я пра Сан-Андрэас памятаю толькі. Бо Vice City таксама быў без гэтай механікі. З той у Vice City было гэтае саундтрэк ашмарэнны, самы лепшы з усіх GTA. Прастытутак здымалі. Не, я не памятаю про прастытутак. А Сан-Андрэас што не GTA? GTA. Часціна GTA. Ты удакладняй, іх жа ж ужо колькі? 5 прайшло, правда ж? 5 часцін было. Ці нават 6, калі лічыць Vice City Remastered. Хутка ўжо 6 выходзіць. Дарэчы, у гэтым годзе ж яно выходзіць, правда? З дрэў. Так здымалі з дрэў. Цікавы квест. Я памятаю, што калісьці спрабаваў там на нейкай складанасці неверагодна моцнай. Вось, то гэтых шлёнераў трэба было душыць, каб грошы нейкія зарабіць на першую зброю. Жудасна карацей. Штырліц ішоў па лесе, трапіў на сук. Пайшлі б дзяўчаты да хаты. Вайна ўсё ж такі. Ой. Так, ну на нашым шляху колькі яшчэ? Мабыць, адзін медведь павінен трапіцца. Я не думаю, што ён там каля паляўнічай хаты рэсніцца зараз. Тамок адзін медведь, адна пома, астатняе ўсе гэта так лухта. Вэрве, мабыць, шлёндраў знімем добры выштырдас, няхай яшчэ павісяць. Дыялог паміж Мюллерам і Штирліцам, так? З той жа оперы. Я памятаю, мяне ў дзяцінстве вельмі смяшыў анекдот, што
Штирліц узламаў сейф Мюллерова, адчыніў ягоную дзверы і выцягнуў запіску Мюллера. Мюллер візгацеў і адбіваўся. Мне было тады колькі? 14-13 год прыблізна. Я по полу катаўся. Дзедаўскі струпень. З анекдотамі, так? А чаму не стендап? Ой, можа гэта стендап. I need to find food. Вось цікава, дарэчы, у дзяцінстве шмат было гэтых стендапераў. Асабліва вось адразу пасля савецкіх часоў. Але ж гэта называлася па-іншаму, не стендап жа ж. Стендап гэта для... Дзе ты, блядь, калені падымі? Што ты ўжо такая немоглая? Ведаеш гэты мем, дзе кампуктарная мыш дыялог ляжыць паміж двума кампуктарнымі мышы Genius. Жванецкі, гэта стендап. Так, я ж пра гэта і кажу, што з апошніх такіх Жванецкі больш за ўсё трымаўся тых часоў. Так, чакай, мне трэба паесці рыбы. Трэба рыбу з'есці. А ўжо потым будзем лупіць мяса. Оп, ось так. Ой, падаецца, зараз ножа мы пакрамсаем сабе. 4,7, так. Трэба на штосьці сесці, так. Каб рыбу з'есці. Гэта праўда жыцця. Творчы маналог. А, сапраўды, так, творчы маналог это называлася. Дарэчы, быў такі добры гумарыст. Я памятаю, што ён пісаў нават сцэнары для вельмі шыкоўных фільмаў савецкіх. Можаце загугліць, ён напісаў сцэнар для гэтага Мюнхгаузена. Калі глядзелі, то ведаеце гэтае кіно. І падаецца, гэтае формула любві таксама ён пісаў да яго сцэнара. Карацей, вельмі падабаўся гэты пісьменнік. Памятаю, што ён яшчэ быў габрэйскага паходжання. Чакай, не той націснуў. Недзе я тут скідаў медвежыя вантробы. Так, ну што, мы яшчэ гэтае пакрэмсаем усё. Ну, а ўжо потым калі-небудзь, як будзе час, то мы пасмажым. Рыгор Горен, так, Горен, ён самы. Калі раптам вы не чулі, не ведалі, то раю вам пачытаць. Ён у інтэрнэце, наколькі памятаю, ляжыць бясплатна. Карыстайцеся, як кажуць, пачытаць. Вельмі добрыя апавяданні, сцэнары. Раманаў, наколькі я памятаю, ён не пісаў. Яго не было нічога такого велічэзнага. Так. Нешта пятніца пра сябе дае ведаць. Пятніца заўсёды дае пра сябе ведаць, як ты не круці. Вось нават у мяне нібы кароткі тыдзень, літаральна 3 працоўных дні. Але, шчыра кажучы, я ўжо учора не мог дачакацца, калі гэтая пятніца наступіць. Тому што ну зусім ужо было у хламіну стомлены. Картинки? Какие картинки?
А, у гэтых кніжках. Я ж кажу, ён сцэнарый да фільму пісаў. Карцінкі ў кніжках. Пошук кажутасць. Так, чекай. Все, можна лягаць спаць. Ну вось, паўночнае ззянне пачалося. Пойдем проверим, что там на компьютере показывает. Будет что новое? Мабуть, не. Так, исходная з нашей информации можно забыть наступные выники. Мат медведев и все такое. А тогда и не цікаво. Так, 3 гадзінки павінна хапіць, каб выспацца, і раніца дайшла, правда ж? Ё. Все гэта паднялі. Можна гэтыя інструменцікі я пакуль што вось тут пастаўлю. Ой, не ведаю. Ты, бля, глядзі, мы на ноч наеліся, і яна зноўку хоча есці. Боже, ну што за жанчына, га? Мне падаецца, пакуль яна спіць, яна коўдру смокча ці жуе. Ну гэта ж немагчыма столькі жарці. Так, Штирлиц сядзеў каля вакна. З вакна дула. Дзьмула. Штирлиц зачыніў вакно. Дзьмула зніку. Калямбуры вашыя. Так, ну што, мы пойдзем? Мабыць. Як там у нас з вадою? Гледзячы на тое, што ідзе снег. Адзем. Не згубімся, на гэтай лакацыі цяжка згубіцца, бо і ўздоўж і ўпоперак мы ўсё прайшлі і 5 разоў таму. Галоўнае, каб толькі нам гэты снег не перашкаджаў замалёўваць. Але мой улюблены анекдот гэта сланы ідуць на поўнач. Здаецца, гэта з чырвонай цвілі? Чырвоная цвіль. Сланы іду на... Я не памятаю, слухай. Не слухаў такое? Слухаў. У мяне была, памятаю, касета «Чырвоная цвіль», і я памятаю, што хтосьці яшчэ выдаў нібы газету, ну тыпу аркуш, гэта быў «Чырвоная цвіль». Ну, у Гродно такое было. Я то там кідаў у паштовую скрыню. Так, рака, паўднёвы бераг, малюем. Паўднёвы бераг замалявалі. Так, ідзем сюды. Дарэчы, уні складовая, бачыце, завісла. Вельмі цікава. Чакай. Дзяўчына кажа, што мерзне. Слухайце, сёння зранку было абнаўленне ў гульні нейкае. Я бачу, што нейкія хібы з'явіліся. Графічныя. Бачыце, тут трос, які мы бачылі зверху. Учора, калі так можна казаць. Тут мы пройдем вонкі, а тут мы пройдем на, наколькі я памятаю, полянку.
Тоді сюди. Вядомо, що ми спочатку на поляну. Так, я, чекайте, хлопці, зараз прочитаю. Тільки зазирну сюди. Бо тут я пам'ятаю, що було місце, відповідно, відзначене. Ось паляўнічая гэтая засідка. Тут трусіная, падаецца, неяк так звалося нешта. Трусіная поляна. Не? Ты то жартуешь, гульня, серьезно? Блин. Так, выходим. А мне в чомусь здавалося, што у яе была назва адпаведная нейкая. Так, мы там пройшли, а тут что? Пячора Алана гэта, вось, добра. Так, здаецца мне гэта з чырвоны так, гэта я выслухаў ХВ. Во-во, і там, здаецца, гэта было пра сланоў. Другая гадзіна ночы, грук у дзверы, Мюллер адчыняе, а там натоўп савецкіх выведнікаў у вышанках. Маст халатах і на лыжах, яны громко крычаць Мюллеру, сланы ідуць на поўнач. Ну, знайшоў зараз. А Мюллер ім адказ, сланы ідуць нахуй. Сцверд жыве кватэры насупраць. Шпіёнскія выбрыкі. Так, тут мы все подрезали. Так, я вось думаеце, тут маецца штосьці? Нейкая адзнака мясціны? Бо мне цікава вось на гэтым непасрэдна пагорку. Нічога няма. Так, то адпаведна ідзем спачатку ўсё ж такі на хацінкі гэтыя вагончыкі. Грэемся. Потым вырашаем. Нам трэба замаляваць выйсце адное, выйсці на ГЭС, пад мост тут спусціцца. Магчыма, там таксама штосьці ёсць. І ідзем па чыгунцы. Ямаха Ямасол, что это такое, холдинте Ямаха? Что вы там лаетесь по-японску? Цікаво, гэтае место на мапе не адзначана ніяк. Ну ты дед, что? Я такие, я умею. Так, тут согрелись. Что там, перахолодження? Так, потеплело, не? Нихуя не потеплело.
мопедами меряются. Ну, такое адчуванне, так. Так, усё. Замалёўка. Так, уцясніну. І наступны прыпыначак ГЭС. Так, ну ГЭС не страшно. У нас там мясо было, я памятаю, мы приносили. 2 волков. Каля 10 килограммов там лежит у нас. Это на той момент, когда раптом эта завируха посилится и нам не дасть магчымасці сысці. Бо яно так выглядае. Так, давай ГЭС. Зачиняем браму. Во. ГЭС картером. Малюем. Getting cold. Ось оно. Так, ляжить мяска. Нават одно приготоване. Too cold to think. Так, усё. Трэба, ведаеце што? Трэба, мабыць, бахнуць гарбаткі. Вось, і зараз пачакаем. Ну, што там? Пайшлі адсюль. Гэта покеры. Техаскі холдинг. Я про Амаху нават не чуў ніколі. Про Техаскі холдинг я чуў. І, дарэчы, гуляў нават. А вось у Амаху нейкую. Я такой не памятаю ўвогуле. Чыгуначны мост. Чыгуначны мост трэба замаляваць. Калі ўжо з'явілася у нас такая магчымасць. Чыгуначны мост замалявалі. Там далей будзе лакаматыў, ён таксама. Мусім замаляваць яго. На якой складнасці гуляюся? На непрошаны госць. Непрошаны госць. Потым перайдзем на гэты, бляха, на пакуты. Там таксама ёсць пара дасягненняў, трэба будзе пратрымацца неяк. Так, вось лакаматыў. Дарэчы, не чую, каб котка равела. Бо апошні раз, калі я чуў тут, грузавая чыгуначная платформа. Яна была недзе вось там, недалёка зусім. А во, ужо чую. Дарэчы. Так, ну нядоўга у нас гэтае надвор'е, я так разумею, праіснуе, бо ўжо лятуць. Вось нам трэба будзе падняцца на гэтую вяршыню. Там яшчэ адная была з зламанай гэтай вежаю. Так, бля, ну як
Як ты ўжо надакучыў мне, ваўчына праклятая, ну ты паглядзі. Кожнага разу, як мы тут ідзем, ён заўсёды затрасаецца, просто... Фу. Так, у Тэхаскі у цябе 2 карты на руках, а у Амахі 5. А, і тыпу ты вымяняеш. Тыпу класічны... Я заўсёды лічу, што гэта просто звычайны покер. Тэхаскі холдем, так, больш цікавей, як на мой погляд. Цікавей менавіта тым, што ты можаш палічыць лепш. Што ў гэтым. А, дарэчы, глядзеў кіно «Мэверік»? І там, па сутнасці, гуляюць менавіта ў гэта класічная Амаха. Ты куды паляцеў? Я ж за табою палюю, паскуда ты. Топ Ган 2? Не. Фі, кіно называецца «Мэверік», я ўжо не глядзеў. Прыгодніцкае такое, прышпільнае. А, ён труса, мабыць, злавіў. Так, ну тут таксама будзе замалёўка. А труса мы сабе ў кішэньку пакладзем. А, не, курапатку. Курапатку ён разжарэ тут. Ось так. О, і гэтае замалёўваем. Сышоўшыя вагоны. Якое надвор'е, га? Вось каб так заўсёды было, пакуль мы тут малюем. Бо нам патрэбна яшчэ 2 гульнявых дні, каб замаляваць вось тую частку мапы. Ну, як найменей 2 гульнявыя дні, калі будзе нават... Хаця, будзем бачыць, караці. Будзем маляваць, будзем бачыць. Да чаго. Пайшоў гугліць, та ты шо, ты не глядзеў яго. Вось гэта сюрпрыз-капрыз. Па кадрах так, імаверна, у Амаху гуляюць. Не, менавіта у Амаху гуляюць, там. Нават няма ніякіх сумневаў. Калі не глядзеў, то гэта лепшы фільм на сённяшні вечар табе. Я табе 100% гарантую гэта. Так, усё, мы павярнуліся. Ці нам трэба пад'есці толькі зараз, і можна выпраўляцца туды адразу. У той бок. Да гэтага. Да хаты паляўнічага. Праўда ж, вечар павінны дайсці да вечара, да яго там усё замаляваць. Ну і гэтак далей. Зараз толькі мяса ўчэпім. І вады пап'ем. Мел Гібсон, менавіта ён, так. Яшчэ малады. Адносна малады, лепей так казаць. Усё, куртка скінулі. Сюды паляцелі. Так, нам трэба... Зараз, ведаеце, нам трэба спачатку падысці да пераходу на самотную дрыгу. Яе замаляваць. Ну, а ўжо потым пойдзем... туды далей, углыб. Гібсону там 38 гадоў. Я ж кажу адносна, бо ён заўсёды такі быў, мне падаецца. Ён самы малады, наколькі я памятаю, у першай частцы летальнай зброі. Смяротная зброя, ці як перакласці правільна.
Мне, калі вось так вось гэтыя кіно драбіць на лепшае горшае, ўсё ж такі гэтыя паліцэйскія экшн-камедыі гэта лепшае. Я просто абажаю усе часціны. Падаецца, іх 4 ажно выходзіла. Дык што гэта я адносна малады? Чаго не? А які ты? Ты хотел быть дедом? Дык у танки зайди, там ты дед. 100% будешь у танках дедом. Раньше треба было дровы скинуть, а я штось тягаю их с собой. Не, ну, зразумела чаму, тому что мы тут бадземся по улице еще. Так, уже все, полетели ще кромкачи. Будзе зміна надвор'я на ноч. Так, подумать. Мы зараз тут замалюемся, слухайте, а что калі? Не сюды паўсці, а на вежу подняться. Гоночный туннель. Гална кавалак, ты что себе дозволяешь, а? Тут же ж переход, алло. Во. Ты погляди на яе. Взяла и не замалявала выйсце. Гаўняшка. Бункер, дарэчы, попаў нейкім чынам. Ха-ха! Якім чынам бункер потрапіў-то? Халера ясна. Чакай. То бок тут у нас поляна Дэйва. Але ж я калі бадзяўся там, яна ніяк не подписывалася. Як яна, дарэчы, там подпісалася зараз? Хто не патлумачыў. Ведаеце, я зараз падымуся ўсё ж таки на гэтую вежу. Не пайду сюды ўніз, не ў гэты бок, а на вежу. Мы пераначуем хутчэй за ўсё зноўку ў нашай хаце, таму што ўжо вечар. Пакуль падымемся, ўжо цямнець пачне. Так, где ж гэтая гора? Мабыць, наступная, наколькі я памятаю. Нам не сюда трэба лезці, бо гэта просто каменьчыкі там далей. Да, вось яна. Так, яна цэлая.
Наколькі я памятаю, там замалёўваеш, у тебе палова мапы адразу открываецца. Так, каля трусаў гэтых не было падыходу. Так, недзе тут. Плюс-мінус. Так, тут толькі можна сысці зверху ўніз. Вось бы Макса ў лес кінуць вось так, як няхай выжывае. І стрыміць. Дзякуй, добразычлівец. Самы добразычлівы з усіх гледачоў. Гэта будзе адпаведна ўжо не дом 2 ці там дом 3, а хата. Чакайце, ва Ўкраіне ж было нешта падобнае. Тата на хату. Падаецца, так называлася шоу нейкае. Было такое? Бладхата. Памёр бы? Танул. Чего ты такой? Что за вынікі такие? Марно ты мяне хаваеш ужо ў зямлю. Рано ще. Так, тут няма ніякіх. Я бункер, калі што. Я памятаю, што недзе каля нейкай вежы, ці то гэтай, ці то разбураны, мусіць быць бункер. Я вось яго спрабую адшукаць. Але ж, трэба туды пайсці, слухайце, на гэтую паляну, пра якую я толькі што казаў, і замаляваць яе. Якім чынам, калі я там бадзяўся, яна мне не падсвяціла, што трэба замалёўваць гэтае месца, каб яе ліха. Ну, каля вось гэтага бункера, які мы, дарэчы, зноўку знайшлі і увайшлі ў яго. Ён бы увесь лес заябаў. Так, карпаточки. Тра-та-та. Грабите отсюда. Во, хата лесника это зовется. Зараз глядите, поднимаемся. Давай. Хобана. Специальное место нам подсвечиваю одразу. И мы такие, хобана. Замалявали. Хоба. Бачите? Як яно? О, до речі, пума каля лісасеки з'явилася. О, я тут не був. Ось я тут не був. Так, лісасеку, вядома, мы замалюем, але трэба будзе забіць пуму. І гэта трэба будзе замаляваць. До речі, вось мы тут, памятаеце, калі я тут маляваў, чулі, як я наравел, я подумал, што яна вось тут. Ну, такі вось прышпіл з гульнёй. Так, вяртаемся на тую паляну, якая мне не дала замалявацца. І замалёўваем.
Ось ще туди треба буде піднятися, на ту вежу зламаною. И Блад, и медведи до лоси. И Блад, и сестра. Блядь. Тролли. Самолет. Ёпта мать, ты поглядь, я не виду, что тут самолет є. А як до самолета долезти? А? Чекай. Давай поднимай колени выше. Так. Тут труп лежить. Ты кто? Чому самоліт пустий, гей? Що ти робив тут? Пальчатки. А чому покинуть? І... О. Пальчатки дають мені скоро. Не шмат у тебе тут було хабаром. Ну, але що зробиш? Так, сейчас уходим. Главное поспеть замалевать ту полянку. Мой самолет. Не, наш самолет на Мілтоні лежить. Він там у горах, коли... Ну, ти хоча за все не пам'ятаєш эту локацію. Але ми її ж будемо замальовувати, тому побачиш іще. Там жовті такі. Самолет. Так само на схилі гори буде лежать, розтрушений на два кавалки. А тут починається сюжет гульні. Ну, мається на увазі сюжет. Там, де Маккензі і Астрид спробують вирішити проблему этого острова Великий Медведь. Не спробував адремонтувати? Так не працюєш нічого. Льоха, ти забився?
на гэтай выспе нічога не працуе электрычнае. Яно працаваць пачынае толькі тады, калі ёсць паўночнае ззянне. Выключна тады толькі ўключаецца ўсё. З'яўляецца электрычнасць і працуе электроніка. У іншым час ніводная электрыка не працуе. Нават вось калі мы кажам пра аднаўленне працы веж, так, вось гэтых радыёвеж, то маецца на ўвазе выключна тое, што яны падчас паўночнага ззяння пачынаюць нешта там выдаваць, нягледзячы на тое, што акумулятар маецца. Вось так што. Нават калі і аднавіць гэты самалёт, то нічога не адбудзецца. Не паляціць. Чакай, дзяўчына, нам трэба, каб яно не села. Нам трэба, каб мы дайшлі да гэтай палянкі. Бо інакш проста згубім час. Так. Што за ветер падняўся, га? Гульня. Пачакай крыху. Гэта як у нас АЗС. Яна не халер не працуе. Ну, яна ёсць, але не працуе, так. Увогуле незразумелае гэтае паскудства з АЭС беларускай. Навошта яна была збудаваная? Ад самага пачатку, бо я памятаю, што я тады працаваў у адной гандлёвай арганізацыі, якая вельмі намагалася там працаваць на будаўніцтва АЭС. Прадаваць, то бок, свае гэтыя рэчы. І проста незразумела, на кой халеры столькі грошаў. Так, там гэтыя дрэвы. Так, вось давай мы тут, мабыць, станем. Глядзі, мы падняліся вось сюды, плюс-мінус. Стоп, не сюды, вось. Нейкі заплечнік, я, бляха, заплечніка не бачыў там. Вось у нас за гэтым каменьчыкам ляжыць. Добра, яшчэ хапіла нам часу, каб замаляваць. Бачыце? Ось, кажуць, заплечнік. Які заплечнік? Ну, москалі брудную выбуховку подкинули і радуюцца. Ну, блин, 8 біт, слухай, сапраўды, у мяне ёсць такая думка, адна з... Але, ведаеш, яна... Увесь час гэта яна існавала проста як нейкая змова. Ну, такая, бляха, мяжуючая з паранояй. То бок доказаў-то няма, нічога не зробіш, але ж не выключана, што тыпу пад відам таго, што яны будуць бараніць Літву і Латвію ад радыяцыйнага забруджвання, яны будуць уводзіць войскі ў іх. І адзінае, што сведчыць пра гэта тое, што ўсе грошы, якія калісьці выдаткоўваліся на будаўніцтва гэтай станцыі, яны расійскія. Расійскія грошы, расійскія прадпрыемствы, расійскае вырабніцтва, абсалютна ўсё было расійскім.
Вось гэта адзіны па сутнасці паказчык, ускосны, але паказчык таго, каму патрэбна была гэтая вось будаўніцтва АЭС. А там уже хазы змова ці дурныя ў нас. Не, дурных няма, ведаеш, ёсць толькі, як бы гэта сказаць, план нейкі, так? І цэлі, якія на сабе ставяць мэты. Вядома, што калі яны ставяцца да Беларусі як да палігону, то гэта адныя мэты, калі не, то другія, іншыя. Цёмна неяк, правда? Вось мне не зразумела простое, што ноч прыйшла, ці я замаляваў тую паляну, ці не. Ці яна пайшла ў залік як замаляваная. Зразумела, калі яна з'яўляецца злева на экране, падпісваецца, а ты такі націскаеш замаляваць, то па-іншаму ж немагчыма, каб яна не замалявалася. А калі мы проста стаялі побач, ну то хаваем. Можа, варта будзе яшчэ раз падысці туды, ведаеце? Пойдем, на жаль, у мяне няма зараз гарбаты, наколькі я разумею, правда? Бярозавая гарбата, 2 кубачкі можна зрабіць, яшчэ можна ось так. Лоп. Просто што ўжо да халеры гэтых. Ой, як іх ХП згубілі больш за палову. Трэба аднавіцца. Perfect. Так, сюди. Идем. Чому 2? А, 3 усього було, правильно. Так. Ну тоді став воду. Попилим. Угу. Все, ходим. Все ж таки, мабуть, я повернусь на это место. Спробую замаляваться. И по 4 годинки будем спать, каб максимально ХП аднавілася за кошт гэтай гарбатки. Все вылечено. Варта падыходзіць сюда. Ну, наступныя вынікі, дзякую, мы гэта ўжо бачылі. Так, наступна гуля пасля гэтай Ікарус. Не ведаю. Шчыра кажучы, не ведаю. Я пра гэта не думаў, таму што гэтай гульні мне хопіць, ведаеш, вельмі надоўга. Тут хутчэй трэба думаць над наступнай гулёй замест... Ой, як яго... Замест фармінг-сімулятара, напрыклад, альбо Far Cry. Вось гэтае. Што ў мяне яшчэ? А, сытасць зараз працуе, добра. Так, давай сюды. 3 раз.
Каб будзем мець на ўвазе, што нам варта будзе схадзіць пазбіраць кару у суседнюю лакацыю, у цясніну гэтую. Вось так. ХП амаль аднавілі. 3 кубашкі гарбаты выпілі. Я хочу схадзіць туды. Я не магу зразумець, бо я там бадзяўся ўжо двойчы. Вось, і дзе ж гэтая адзнака? Завіруха. І дзе ж гэтая адзнака паляны гэтай? Вось каб... Вось гэтая. Ціхая паляна. Ах ты, курва! Дэйва! Гэта ж пячора, якую мы замалявалі. Гэта якая там пад гэтым... Пад каменьчыкамі стаіць, памятаеце ж? Божух, ну я ж яе замаляваў. Ну што, значыцца, кончыцца у нас... Завіруха, ды пойдзем вось сюды, па гэтым краі пройдземся. Каля сістэмы пячор мусіць быць нейкае сховішча. Так, тым часам, колькі ў нас часу ёсць, дарэчы? Ну, гадзінак 20 давайце яшчэ... Ой, гадзінак, божах, на хвілінак 20 яшчэ пагуляем. Не больш. Каб не было клаўстрафобіі, пастаім на вуліцы. I can't feel my hands. So cold. Is this... Хаваемся. Так, греемся. Когда ніякай літаратуры нема пачытаць. Можа, давайте наведаеце. Адрамантуемся. Поглядим, что у нас по вопратцы. 90-65. Добра. Шкарпеты можна сабе адрамантаваць пакуль што. Дарэчы, вось так вось трэба ж. Ну давай шкарпеты. Так, сюды. Трэба аптымізавацца нам, бо ў нас занадта шмат вагі, правильно? Да, 44 кілаграма у нас надвага ідзе, і гэта непрыемна. Зараз галіны паскідваем, і гэта будзе 2 кілаграма амаль што. Так, далей. Гэта не чапаем. Так, па медыкаментах нічога не чапаем, агулам тут яшчэ павінна дадацца якія? Бярозавая кара. Так, добра, скоро мы зараз аднесем уніз. Вода. Не чапаем, кілаграм, дарэчы, у нас рагозу. Рагозу шмат. Паўкіло гэта мы скінем хутка. Адносна хутка.
Так. Сякіра, вядома, слухайце, сякіра. Сякіра нам не патрэбная ж. Для чаго я її выкарыстоўваю зараз? Толькі каб душу парубаць. I'm not sure I can carry much more. Это давай сюда. Ось так. Так, што яшчэ скінуць? Так, стрэлы, гэта неабходны матэрыял, гэта з сабой цягаем пастаянна. Толькі адзін гэта, дарэчы. Кідае гэтую працу. Ну-ну. Адразу так узяў і кінуў, як кажуць. Во. Все, пер'я аддалі. Адразу лягчэй стала. 5 бярозак, добра. Ну тут мы сабе... О, а я гляжу, адзін інструменты блакітныя. А я іх з сабой цягаў проста. Забыўся выкласці. Вось так. Ну, збольшага ўсё. Мы у цяпле. Таму чакаем толькі, калі скончыцца наша гэтая завіруха. Ну, блин, ветер моцны. Непрыемны. Павінна ўсё сціхнуць, не? Добра. Сцішэла. Гэта вы добра. Хадзем. Нам пора туды, у гэтую пячору. Капец, что фейк, капец. Что да, отбылося уже. О, мы не поели ничего, до речі, пошли. Аванс пришел. И что, ну пришел. Так, а где ж тут гэтая система пячор, кажется?
У пятницу аванс. У такім випадку гэта не капец. Наадварот. Якое шчасце. Карацей, будуць выходныя вясёлымі. Весялейшымі ад тых, дзе аванс не выплачваюць, правда? Так, і дзе ж тая бляха? Сістэма пячор, выбачаюся. Бо мы прайшлі сюды. Вось тут зараз ідзем. Вы, блохасты. Так, ти серйозно зараз, да? Як бы тебе на полянку гэтую выцягнуць, а? Гаўняка кавалак. Каб ты мансіць мяне не мог. Давай. Так, а мы той труп плутали, до речі. Так, ладно, пайшоў обедаць, дзякуй за струмень. Табе таксама дзякуй за кампанію. Велічэзна. Так, все. Ну, зноўку завіруха пачалася. Да каб цябе ліха паправа, ну. Ніякіх бярозак, нічога. Wonder if I can drop any of this gear. Дзяўчына хоча нешта скінуць. Дзяўчына, трымайся. Так, вось тут пячора ж, правда? Угу. Пераходная. Так. Во. Хата зверолова у нас з'явилася одразу. Так, чекайте, а дзе гэтая схованка будзе? Пячора, і оно недзе ось літаральна тут. Под каменьчиком ці бярвенчиком. Ні на, ні пад, нема нічого. І тут нема нічого. Хе. Дзяўчыны, не трымайся. Не-не-не-не-не. Мы протрымаемся. Так, можа под гэтым наступным каменьчиком тут будзе. То нейкая падказка вісіць на мапе, нічога не зразумела, дзе ж яе шукаць. Гэты скарб.
Так, ну хату Зверолова мы замалявалі літаральна толькі што. Давай яшчэ вось так зробім. Паглядзім, ёсць у нас там ежа нейкая. Ці не? Мяса ёсць, добра. Гэта мы, дарэчы, аленя злавілі тут. Так, шкада. Шкада ў сэнсе таго, што сонца няма. Так, ну давай так. Учора ж суполкі не было? Не, не было. Come on, little fire. This pack is getting kind of heavy. Ось так, 39, 60. Хай яно тут сабе смажыцца. Мы хадзем, зараз замалюем. Я памятаю, што... Так, гэтая хаціна, якая у нас сустракаецца на шляху тут. Гэта таксама месца, якое трэба будзе замаляваць. Я вось не ведаю, ці гэты пабудова, гэта хлеў. Яго трэба замалёўваць, зараз чэкнем. Праверым. Нічога не з'явілася, значыцца не трэба. Ну то хадзім туды налево. Ай, туман. Что за холера? Так, вось гэтая палянка. Здаецца, яна была адзначана неяк. У нас засталося літаральна там 5 хвілін пагуляць. Трэба ўжо бегчы. Ну, падкажы назву якую-небудзь, пакажы яе. Нічога не паказваем. Так. Тады рушым далей. Ось каля гэтай хаты, памятаю, там было штосьці наконт назвы аб'екту. Заябала ты, блядь, абцасная. Так, болеспаталяльнага няма. Трэба будзе гарбаткі сабе з шыпшыны напарыць. Так, о, зона пастак. Вось. Вакол яго нават крумкачы нічога не кідаюць. А не бачу, вовк, ти хто?
Усё, вяртаемся да хат і ўжо на наступным старме працягнем з гэтай кропкі далей маляваць мапу. I'm starving. Пачырванела ўжо. Так, добра было б, калі б вогнішча не згасла. То мы б пасмажылі далей гэтага аленя. І выдатна. I'm not sure I can carry much more. 2 килограмма мяса. Ёп, твою налево. Так, 38, 25. Под сходу не положить. Не покласть. Так, воду. Давай литрок. Семнадцать, так. Так, все. Заходим. Заховываемся и отпочиваем. Ось такія справы на сёння. Добра, на твічы пойдзем у рэйд, як гэта звычайна бываем. Давай, прачынайся, малая. Так, ужо будзем развітвацца, дарэчы, да панядзелка. На выходных наўрад ці выйдзе нейкае відэа, ну, але тым не менш. Дарэчы, слухайце. У нас есть Ралев, у нас есть кто? По сутнасці ніхто, толькі Ралев. Усё, перадавайце вітаначкі Ралеву. Вам вялікі дзякуй за прагляд. Абавязкова паставьте падбайку, падпішыцеся, калі гэтага яшчэ не рабілі. Ну і усім добрага настрою пятніцы.
выдатных вам выходных і заўсёды падтрымліваць вольны беларусавую краіну. Усім пакуль.